Прывітаннячка, гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. Далась тебе вот эта Польша. Далася. Але не мне, а праўладным псеўдааналітыкам. Яны ўсё ніяк не могуць пакінуць Польшу ў спакоі і прыдумляюць усё новыя і новыя спосабы яе зачапіць. Зусім як у дзіцячым садку. Знаете, что напоминает Польша? Польша напоминает большую жабу, которую взяли и надули, понимаете? Вот она надулась, она такая круглая, большая, и все говорят, посмотрите, у нее такой большой политический статус. Но любой политический статус определяется экономикой. Какая экономика у стран Балтии или Польши? Да никакой. Думаю, тут уся справа ў механізме кампенсацыі. Калі ў цябе маленькі, здаецца, што цябе пачнуць паважаць, толькі калі пачаць казаць, што ва ўсіх астатніх яшчэ меншы. І гэтая не пра аналітыка BC Алексея Аўдоніна асабіста. Гэта пра беларускую эканоміку, якая насамрэч у 6 разоў меншая за польскую. І, адпаведна, пра палітычны статус Палаца Незалежнасці. Спакойна прымаць гэты факт у Мінску не могуць, але гэта да псіхааналітыкаў. Новы кіраўнік Брэсцкай вобласці Пётр Пархомчык з цеплынёй узгадвае вялікую палескую вёску, у якой нарадзілася яго жонка. Шкада, кажа, што мала ад яе засталося. А хотелось бы вот вернуться в то время, когда и правда было очень много детворы, когда была школа великолепно работающая, и чтобы жизнь, вот еще раз говорю, оживилась и выглядела так, как я себе ее представляю, и так, как я хочу, чтобы это было. А што здарылася? 30 гадоў Лукашенко адраджае вёску, а вёскі і няма? Ні шмат дзетак, ні вялікай школы, засталіся толькі хацелкі, а заадно чыноўнік незаўважны для сябе прагаварыў ідэалогію Лукашэнкі і яго вертыкальшчыкаў наперад у мінулае. Былы паралімпіец Алексей Талай, адказны за перавыхаванне украінскіх дзяцей у Беларусі, знайшоў сябе ў кіно. Ён атрымаў ролю ў фільме «У спісах не значыцца» пра вялікую айчынную вайну, ролю цяжка параненага салдата. Як вядома, у Талая пасля няшчаснага выпадку ў дзяцінстве не засталося ні рук, ні ног. Калі падумаць, у яго вельмі запатрабаваны профіль для фільмаў, якія цяпер здымаюць у Расіі, і для фільмаў, якія заўжды здымалі на беларускім партызан-фільме. Лукашенко узорна-паказальна апусціў маладога міністра адукацыі. На рэспубліканскім педсавеце кіраўнік Беларусі разыграў бюракратычны спектакль і паставіў Андрэя Іванца у, мякка кажучы, незручную позу. Але падрыхтуйцеся, глядзець давядзецца некалькі хвілінаў. В результате вашего доклада сложилось впечатление, что вообще нет проблем. Может, даже уже и на педсоветы собираться не надо. Помню, с давних времен мы проблемы обсуждали на подобных собраниях, но проблем нет. Вот хотелось, как вы это умеете делать, перечислили эти проблемы. Перечислите, чтобы услышала педагогическая общественность. Уважаемый товарищ президент, наверное, одна из важнейших сегодня задач, которая стоит перед нами, и в то же время это и вызов для системы образования, это воспитание. Воспитание на всех уровнях учреждения образования настоящего гражданина и патриота. Вторая задача и в то же время тоже проблема. Мы должны говорить об этом достаточно смело. Нам надо возвращать престиж профессии учителя. Да, мы сегодня принимаем многие меры. Со стороны государства мы видим ту поддержку, которая оказывается. Мы видим и рост заработных плат, и те условия, которые создаются нашим учителям. Но мы должны вернуть тот сакральный смысл учителя и то уважение, статус в обществе, которые они были. Ну и третья, немаловажная задача, это, конечно, мы сегодня должны понимать то, что наши молодые люди, человек молодой, это не трудовой ресурс.
Это человеческий капитал, и, соответственно, мы должны его рассматривать не просто через призму подготовки какого-то узкого специалиста для конкретной отрасли или конкретного предприятия, а в целом готовить к будущему и развитию нашей страны. Ну, Андрей Иванович, значит, учителя нет, переборщили с обучением, надо воспитывать. И, ну, согласно последнему тезису, вроде не то готовим, другой нужен человек. Так тогда чем занимается образование школы? Ну, то бок, пасля даклада пра тое, што беларуская адукацыя самая лепшая адукацыя ў свеце, ён запытаўся, якія ёсць праблемы. А далей адразу ж павярнуў адказ міністра супраць яго самога. Усё як у канцы 80-х, калі тады яшчэ малады Лукашенко лічыў, што ў Беларусі скончылася эра 70-гадовых кіраўнікоў. Так нават было напісана на яго выбарчай улётцы. Але цяпер 70 гадоў споўнілася яму самому. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.